Добрый дзень! Сёння 19 верасня і мы пачынаем традыцыйны тыднёвы агляд найбольш цікавых падзеяў, якія адбыліся на Аршаншчыне. Вызвалены блогер Шэры Кот, які правёў у вязніцы больш за 4 гады. Месца палітвязня можа заняць аршанскі чыноўнік. Крымінальную справу за хабарніцтва распачалі супраць другога па важнасці чалавека раёну. Кніжныя навінкі, звязаныя з рэгіёнам. Наш земляк можа атрымаць аўтарытэтную літаратурную прэмію. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Пачнем выпуск з навіны, якая стала цэнтральнай ва ўсіх незалежных СМІ краіны на мінулым тыдні. ЗША знялі абмежаванні з галоўнай авіякампаніі краіны Белавіі. За гэта беларускі бок вызваліў 52 палітвязні. Траціна з іх грамадзяне замежных краінаў. Сярод вызваленых апынуўся і Дмітрый Козлоў, больш вядомы як Шэры Кот. Дмітрый пачаў блогерскую дзейнасць прыблізна ў 2016 годзе, але ягоны грамадска-палітычны фармат ролікаў спадабаўся публіцы. І на YouTube-канале Серый Кот колькасць падпісантаў хутка вырасла да некалькіх дзесяткаў тысяч карыстальнікаў. Арыштавалі Дмітра 10 чэрвеня 2020 году. Абвінавачанне было відавочна сфабрыкаваным. Падрыхтоўка масавых беспарадкаў, прычым у гародні. На судзе блогер тлумачыў, што ніколі ў гародні не быў. А тое, што судовыя ўлады назвалі масавымі беспарадкамі, было цалкам легальным зборам подпісаў за кандыдата ў прэзідэнты Сергея Ціханаўскага. Незважаючы на недарэчнасці абвінавачання, Дмітра Козлова асудзілі на 6,5 гадоў. Выйшаў баранскі блогер крыху раней за тэрмін, пры ўліку, што год таму яму дадалі год да ўжо прысуджанага. Але Шэры Кот успрыняў сваё вызваленне не як вызваленне, а як прымусовую дэпартацыю, ці будзе больш дакладным сказаць, экспатрыяцыю. Яго разам з іншымі вызваленымі палітвязнямі адправілі за мяжу без магчымасці вярнуцца на радзіму, што супярэчыць Канстытуцыі. Как нелегального мигранта просто выкинули из своей страны гражданина Беларуси. Это вот сейчас происходит. Зараз Шэры Кот праходзіць медычную рэабілітацыю ў Літуве. Варта адзначыць, ён моцна скуднеў у вязніцы і атрымаў праблемы са здароўем. Тым не менш, Дміцер Козлоў вырашыў працягнуць сваю дзейнасць і ўжо завёў на Ютубе новы канал, які пачне напаўняць пасля рэабілітацыі. Тым часам у турму могуць адправіць другога паводле значнасці чыноўніка раёну. На гэтым тыдні стала вядома, што ў справе аб хабары абвінавачваюць Александра Іваніцкага, першага намесніка старшыні выканкаму, адказнага за сельскую гаспадарку. Паводле дакументаў, якія здолела знайсці арганізацыя Белпол, Іваніцкага падазрыюць у парушэннях у сферы дзяржаўных закупак. Ёсць падазрэнне, што Іваніцкі мог забяспечваць перамогі ў дзяржзакупках для канкрэтных асобаў. Натуральна, пра карупцыйную справу дзяржаўныя СМІ прамаўчалі, але ўскосным пацверджаннем звестак стала прызначэнне іншага намесніка старшыні на месца Іваніцкага. На гэтым тыдні новым чыноўнікам у аршанскім выканкаме стаў Віталь Вераб'ёў, які раней працаваў у Віцебску ў той жа сельскагаспадарчай галіне. Увогуле ж, у знойдзеным Белполам дакуменце, які сведчыць пра хабарніцтва ў рэгіёне, гаворыцца, што Аршаншчына стала адным з абласных лідараў у сферы карупцыі. За паўгода ў раёне выявілі 8 карупцыйных справаў, але ж большасць з іх застаецца невядомай. Пэўную традыцыю запачаткавалі аршанскія праваслаўныя вернікі. На гэтым тыдні ў вёсцы Межава прайшло набажэнства ў руінах мясцовага старога храму. У вёсцы ёсць дзейны храм, але знаходзіцца ён не ў адмысловым памяшканні, а ў будынку мясцовай панскай сядзібы, у іншых частках якой месцяцца іншыя установы. Пры гэтым у вёсцы ёсць стары храм, зачынены пры камуністах. Якраз у гэтым храме святары правялі першае пасля закрыцця храму набажэнства. Улетку праваслаўныя святары праводзілі набажэнства ў руінах храма ў вёсцы Высокая. Як бачым, на Аршаншчыне робіцца цікавай традыцыяй такім чынам ажыўляць закінутыя храмы. Першую царкву ў Межаве пабудавалі як уніяцкую, але пасля падзелу Рэчы Паспалітай на ейным месцы ў 1886 годзе ўзвялі каменную субожню ў стылі стандартнай мураўёўкі. Гаворачы пра старыя будынкі, нельга не сказаць пра яшчэ адну страту ў Смалянах, чарговую. У межах падрыхтоўкі да раённых дажынак у вёсцы разбурылі яшчэ адзін каштоўны драўляны дом. Дому было каля 100 гадоў, ён меў непасрэднае дачыненне да мясцовай панскай сядзібы, стаяў побач з мясцовым каледжам, які таксама за час падрыхтоўкі да дажынак страціў некалькі будынкаў, у прыватнасці будынак былога гатэлю. Не абышлося ў рэгіёне без надзвычайных здарэнняў. Недалёка ад выканкаму вечарам 16 верасня аўтамабіль збіў 65гадовую жанчыну. На дварэ ў гэты час было цёмна, ішоў дождж. Падобна, што гэта і не дазволіла 36гадоваму кіроўцу своечасова заўважыць жанчыну на пешаходным пераходзе. Жанчына ў выніку аварыі трапіла ў шпіталь.
Кніга пра аршанскі спорт трапляла ў навіновыя стужкі і на гэтым тыдні. Кніга пра гісторыю футболу на старты ў тэмпе. Ножны шпурляк на аршаншчыне ў канцы мінулага тыдня была прэзентаваная ў сталіцы Чэхіі Празе ў межах фестывалю беларускай кнігі. Наступная прэзентацыя адбудзецца 21 верасня ў польскім горадзе Познань а 20 гадзіне паводле беларускага часу а 19 польскага. Кніга, прысвечаная воршы 20-х гадоў 20-го стагоддзя, прэтэндуе на адну з самых прэстыжных беларускіх літаратурных прэміяў. Гаворка пра пісьменніка Змітра Дзядзенку і ягоную кнігу «Гульні Цырцэі». Хаця Зміцер з'ехаў з воршы пасля школы, жыў у Менску, а цяпер знаходзіцца ў эміграцыі, ён працягвае пісаць пра родны горад. «Гульні Цырцэі» – дэтэктыў пра падзеі пасля кастрычніцкай рэвалюцыі. Калі для іншых беларусаў і не толькі беларусаў гэта проста цікавае чытво, дык для аршанцаў гэта яшчэ і вельмі якаснае, дэталёвае апісанне воршы пачатку мінулага стагоддзя, падзею ў ёй і будынкаў. «Гульні Цырцэі» ўжо трапілі ў доўгі спіс кнігаў, якія прэтэндуюць на прэмію імя Ежы Гідройца, а на гэтым тыдні стала вядома, што кніга ўвайшла і ў кароткі спіс названай прэміі. Ну і на астачу прапануем вашай увазе самае мілае відэа з нашага рэгіёну, якое з'явілася на гэтым тыдні. У Дубравінскім раёне малады лось зайшоў наўпрост у двор мясцовага жыхара. Натуральна, жыхар быў здзіўлены такой блізкасцю дзікай прыроды, але па відэа бачна, што і лось нямала здзівіўся сустрэчы з чалавекам. Я з вамі развітваюся і пакідаю вас з гэтым відэа. Калі вам падабаюцца нашыя навіны, стаўце падабайкі, дзяліцеся гэтым відэа і падпісвайцеся на наш канал. Сустрэнемся праз тыдзень.